И да, на литерке в центре, да. И тут еще. Час не стоит на месте. Я народился в конце 15 стагоддзя и покинул этот свет у 1552 году. Коли б я был тут сегодня, мои годы были более за 400 годдзі, але на счастье, мои справы живут и после меня. Мой батька звался Лукаш, и он был купцом у Полоцку. Про мою мать, на жаль, звестак захавалася мало, але яна, безумоўна, была мудрой жанчынай, якая дала мне пачатковыя асновы любові да ведаў. Я заўсёды ўдзячны ім за ўсё, што яны зрабілі для мяне, якія дапамагаюць у маёй працы. Сярод іх былі славаянскія мовы, лаціна, грэцкая, а таксама некаторыя іншыя еўрапейскія мовы. Гэта дазволіла мне перакладаць и распаўсюджваць веды сярод людей. Да, все, назад. Как тебе пришла мысль перевести Библию? Назад. Почекай, я 16 стагоддзя. Шмат часу прайшло. Я подумаю, а ты пакуль паспрабуй узгадаць імёны 12 апостолов. Ідэя перакласці Біблію прыйшла з жаданне зрабіць Божае Слово доступным для людей, якія размаўляюць на нашай роднай мове. Я хотел, каб друкаванне маёй Бібліі заняло приблизно 8 годов, с 1517 по 1525 год. А перакладаў я яе не сам, а карыстаўся існуючымі перакладамі. Спадзяюся, што моя праца дапамагла многим людям зразумець мудрасць Святого Писания. Ах, дорогий друже, моя мэта была простая и высокородная. Зрабіць Божие Слово доступным для ўсіх людей нашей земли. Я жадаў, каб кожны чалавек мог чытаць і разумець Біблію на сваёй роднай мове, каб яна прыносіла святло і мудрасць у іх жыцці. Гэта было маё пакліканне і вялікая радасць. У маім сэрцы заўжды знойдзецца месца для дранікаў. Гэтыя смачныя бліны з бульбы, падсмажаныя да залацістага колеру, заўсёды радуюць душу і цела. А калі дадаць да іх крыху смятаны, дык гэта сапраўдная гастранамічная гармонія. Страва, што з'явілася значна пазней за мой час. У маім стагоддзі